Як сумна, любая, да коры з твайго кілішка дапіваць. Калі так свецяць, свецяць зоры, калі так зоры зіхацяць. Пайсці б у ноч, пайсці далінай, пайсці чорт ведае куды. Не ўсе пратоптаны пуціны, не ўсе стаптаны гарады. Пайсці, дзе ветры на азёрах, з лістоты выткалі абрус. Люблю я шыр, люблю я поле, люблю я маці Беларусь. Тут кожны куст пяе каханне, тут рэчка каскаю журчыць, а повесць доўгую змаганне тут навівае кожны крыж. Дарогай удалечы пайду я, пайду часамі без дарог, і кожны кусцік расцалую у растрывожаных палёх. Калі над цінаю імшараў засвішча волат гарадоў, я разаб'ю пустую чарку на полі выпітых гадоў. Не буду, любая, да коры з твайго кілішка дапіваць, калі над шляхам будуць зоры сталёвай раніцай зіяць.